Сцверджанне пра тое, што сабака сябар чалавека сёння практычна аксіёма. А спрэчыць гэты факт складана. Варта толькі завесці чатырохлапага сябра. 16 гадоў таму Александр Тимофеев гэтак і зрабіў. Хутка новы член сям'і адкрыў для мужчыны такія ж новыя магчымасці. Падарыў справу жыцця. Так замест інжынера-праграміста герой абраў шлях кінолага. Александр дрэсіруе сабак, яго вучні розныя па ўзросце, тэмпераменце, характары і пародзе чатырохлапыя. Але дзякуючы ведам іх псіхалогіі, а таксама індывідуальным метадам работы, ён не толькі з'яўляецца сябрам для сабак, але і аўтарытэтным настаўнікам. За гады практыкі Александру давялося навучыць больш за 100 розных парод сабак. Гэта бытавая і спартыўныя дрэсіроўкі, падрыхтоўка да выстаў. Трэнер чатырохлапых падзяліўся дзіўным сакрэтам поспеху у даволі няпростай справе. Кинолог, он работает не только с собакой, но работает и с человеком. Поэтому он должен достучаться в первую очередь до человека, не до собаки, научить в первую очередь человека работать со своей собакой. А для этого он должен быть тонким психологом. Послушная собака – это зависимая собака. Послушная собака – это не дрессированная собака. Это разные вещи, разные понятия. Что значит зависимая? Существуют определенные ресурсы. Но вот общение с вами – это социальный ресурс. Еда – это пищевой ресурс. Там, игра – это добыча. И эти ресурсы собака получает от хозяина. Дрэсіроўка неабходна, каб разгрузіць энергію сабак. Менавіта такі падыход нашага героя – вынік рэгулярнага ўдасканалення ўласных навыкаў у тэорыі і на практыцы. За тысячагоддзі людзі паспелі пераканацца, сабака, які жыве побач з чалавекам, становіцца падобным на гаспадара. Дастаткова паглядзець на суседніх гадаванцаў, а таксама чатырохлапых блізкіх і сяброў. Наглядны прыклад – уласны чатырохлапы сябар Александра Тимофеева, спартсмен па прозвішчы Ліс. З чым звязаны гэты дзіўны факт, ці толькі перабольшанне? Собака – существо очень социальное. Очень сильно социальное, поэтому есть вербальное, есть такое понятие сходства от человека и обучения человека. Просто собака попадает в малом возрасте к человеку. Ей непонятны мимика и повадки приматов. Ей помогают ее внутренние качества, поэтому часто бывает, что собаки похожи на хозяев. За счет вот этого комплекса всего. А внешне, наверное, этот человек так выбирает. Не існуе такой з'явы, як няпросты сабака. Бывае толькі нявопытны гаспадар, упэўнены наш герой. Сабакі служаць нам нязменнымі памочнікамі, умеюць бараніць, ахоўваць, шукаць, ратаваць і проста цешыць, любіць чалавека. Нездарма пра сабачую адданасць і уменне сябраваць ходзяць легенды.